Вітаем вас! І працягваем добрую традыцыю ў нядзелю падводзіць разам вынікі культурнага тыдня. У студыі з вами Таццяна Жданова і Артём Пінчук. Самая цікавая падзея ў культурным жыцці краіны толькі на тэлеканале сапраўдных каштоўнасцей. Сёння ў праграме узгадаем мерапрыемствы, што прайшлі ў сталіцы да Дня перамогі. Убачым вялікую айчынную вайну вачыма беларускіх мастакоў. Завітаем на прэм'еру дакументальнай драмы «Горкі хлеб» у Горкаўскі тэатр. Далучымся да традыцыйнай сустрэчы міністра культуры Рэспублікі Беларусь з прадстаўнікамі СМІ з нагоды прафесійнага свята. Паслухаем выступленні удзельнікаў 7-га міжнароднага пасхальнага фестывалю «Музыка, талент, сутворчасць». Даведаемся, чым будзе здзіўляць у гэтым годзе мінчан і гасцей сталіцы летні музычна-турыстычны сезон. І акунемся ў атмасферу беларускай вёскі падчас рэпетыцыі спектакля «Камедыя» ў новым драматычным тэатры. І пачнем праграму з віншаванняў. Сёння адзначаецца Дзень дзяржаўнага сцяга, дзяржаўнага герба і дзяржаўнага гімна Рэспублікі Беларусь. Свята прысвечана галоўным сімвалам краіны, якія ўвасабляюць ідэі нацыянальнага адзінства і з'яўляюцца важнейшымі атрыбутамі суверэнітэту і незалежнасці Беларусі. Асноўнай пляцоўкай урачыстасці з 2013 года з'яўляецца плошча дзяржаўнага сцяга, размешчаная ў Мінску на праспекце Пераможцаў, над якой узвышаецца 70-метровая стэла флагшток с галоўным символом краины. Уникальность выставки этого года заключается вот в показе нашей страны через, в частности, через достижение конкретных людей, через заботу государства о людях в том числе, то есть о том, что у нас полностью сформировано социальное государство. На гэтым тыдні па ўсёй Беларусі адзначылі адно з самых важных свят у гісторыі краіны – Дзень перамогі. 79 гадоў таму была здабыта перамога ў вялікай айчыннай вайне, якая доўжылася 1418 дзён і начэй. З нагоды свята па ўсёй краіне прайшлі тэматычныя мерапрыемствы – канцэрты, фестывалі, выставы, песенныя конкурсы і спектаклі. Так, у беларускім дзяржаўным акадэмічным тэатры юнага гледача да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прадставілі спектакль-канцэрт «Успомнім усіх паіменна». Артысты прапанавалі разам узгадаць асабістыя сямейныя гісторыі пра сапраўдныя подзвігі сваіх родных. Паколькі сёлета адзначаецца 100 гадоў з дня нараджэння Віктара Астаф'ева, то рэжысёрам Таццянай Самбук быў узяты яго твор «Зарапат». Праз канцэрт чырвонай ніткай працягнута гісторыя кахання дзяўчыны-санітаркі і байца ў медсанбаце. Когда я сидела на сдаче, хотя я все это поставила, я сама рыдала от начала до самого финала. Мне кажется, что это показатель, потому что меня сложно растрогать. Но сама тематика, то, как это делают искренние актеры, как они оголяются прямо перед зрителем, оголяются в душевном смысле этого слова, то это, мне кажется, очень дорого стоит. И не всегда в театре это может произойти, да? Это какая-то магия и вот та самая грань между жизнью, смертью, театром и войной. У сцэнаграфіі спектакля-канцэрта 3 лакацыі. Першая – палата медсанбата, другая – пакой, дзе артысты спяваюць песні ваенных гадоў і паказваецца ваенная хроніка. У трэцяй лакацыі 3 заслужныя артысты Рэспублікі Беларусь – Вера Полякова-Макей, Вера Кавалерова и Леонид Улашченко расказваюць гісторыі пра вайну сваіх родных и близких. Мы называем конкретных людей, мы показываем их фотографии, мы показываем, ну, скажем так, такие документы, вот, например, в моей семье есть, да, уникальные. Это вырезка из газеты, где мой дед первым входит в освобожденный Минск. Вместе со своим партизанским отрядом, он был как раз комиссаром партизанского отряда «Сокол». И действительно, это как бы разрушает третью стену между нами и зрителями, потому что мы рассказываем очень личные вещи. Свята перамогі для нашай краіны – гэта сапраўды асаблівае свята. На галоўнай сцэне краіны ў Палацы Рэспублікі да Дня перамогі адбыўся ўрачысты сход з удзелам кіраўніка дзяржавы і прагучала канцэртная праграма «Не будзіце салдат, якія заснулі». Вядучыя калектывы і выканаўцы айчыннай эстрады ў суправаджэнні прэзідэнцкага аркестра Рэспублікі Беларусь прадставілі музычную пастаноўку, якая распавядае пра лёсы 4 удзельнікаў баявых дзеянняў – камандзіра, медсястры, артысткі брыгады і фотакарэспандэнта, што сустрэліся ў першыя дні вайны і разам прайшлі скрозь гады ліхалецця.
Не забыцца пра гэты святы дзень, у тым ліку нам не даюць цудоўныя песні вайны. Менавіта яны дапамагалі нашым прадзедам, дзядам, бацькам не здавацца, не губляць надзеі, выжываць, змагацца і перамагаць. Сіняя хустачка на безназоўнай вышыні, Кацюша, тры танкісты. Гэты і іншыя песні знаёмыя кожнаму гучалі на гэтым тыдні ў Вялікім тэатры Беларусі. Да Дня перамогі там зладзілі святочны канцэрт з удзелам вядучых салістаў установы. Здымкі правяла творчая каманда Белтэлерадыокампаніі, і ў хуткім часе яго змогуць убачыць гледачы Беларусь-3. Народныя і заслужаныя артысты ў гэты вечар не толькі выканалі любімыя кампазіцыі, але і ўзгадалі салістаў Вялікага тэатра, якія прайшлі шляхамі вайны. Я вот их застала, будучи студенткой Академии музыки, ну, тогда это была консерватория, я их застала как педагогов, то есть я училась на кафедре сольное пение, где они прекрасно преподавали. Вот. И вообще, что я могу сказать? Вот люди того времени – это особенные люди, и мне посчастливилось с ними общаться, учиться вот, под их началом и видеть, что это за люди. Немножко сейчас все-таки люди меняются немножечко, а это такие мэтры настоящие, которые до мозга костей преданы своей профессии и преданы своей земле. Вот. И вот Дружина – это вообще легенда наша. Он практически до последних дней своей жизни, он прекрасно звучал, у него голос прекрасно звучал. И мы его часто театр приглашал на какие-то камерные концерты в камерный зал. Потрясающий бас, потрясающий человек. Акрамя таго, у Вялікім адкрылася выстава «Беларусь вызваленая» запавет 1944-го. З фондаў Нацыянальнага мастацкага музея прадставілі работы Барыса Аракчеева, Леаніда Шчэмялёва, Мікалая Залознага, а таксама створаныя ў час вайны карціны Зянона Паўлоўскага і Валянціна Волкова. На этой выставке представлено очень много портретов. И портреты – это как люди, пережившие войну, они делают историю живой, личностной. Она не становится абстрактным звуком. Это история жизни конкретного человека, поэтому это ценно. Как и ценно для меня, потому что так получилось. Мой отец, 18 лет ему было, пошел на фронт, был контужен в Кёнигсберге. И мое детство прошло под впечатлением. Сёння пра падзеі Вялікай Айчыны мы ведаем з хронікі і мастацкіх кінастужак. Назву яшчэ аднаму канцэрту «Балада пра салдата» даў фільм 1959 года Рыгора Чухрая, які быў намініраваны на «Оскар» і заваяваў прыз журы Канскага кінафестывалю. Аднак праграма ў лошыцкай сядзібе складалася не толькі з балад, але і з вершаў і з песень з кінакарцін. Завітаў на канцэрты наш карэспандэнт Алесь Мойскі. Такія канцэрты, як сённяшні, ладзіліся здаўна ў Лошыцкім парку, у музычных салонах, у сядзібе Любанскіх, Прушынскіх. Пасля ў савецкі час навукоўцы Усесаюзнага інстытута займаліся тут селекцыяй раслін. Усё гэта спынілася ў сумныя ваенныя гады, калі акупацыйнае кіраўніцтва на чале з гаўтляйтарам Кубе заняло сядзібу над Свіслаччу. І толькі пасля перамогі над нямецка-фашысцкімі захопнікамі тут пачалі зноў займацца мірнай, спрыяльнай працай, а зараз у лошыцкую сядзібу вяртаюцца і музычныя праграмы. Если мы говорим про мемориализацию памяти, исторической памяти о Великой Отечественной войне, то как раз-таки Лошадская усадьба и Лошадский усадебно-парковый комплекс такой пример очень здоровский, потому что здесь даже этапность можно спросить, как это шло. То есть в 80-е годы переименовываются улицы в проезд Чижевских, улицу Чижевских, переулок Чижевских, это вот окрестности, так, в честь тех минских подпольщиц, которые уже, правда, посмертно были вознаграждены орденами Отечественной войны. Лёс жанчыны на вайне – адна з асноўных тэм у новай тэатралізаванай праграме «Балада пра салдата». Летась у Лошыцкай сядзібе быў зладжаны музычны праект пра першую філарманічную канцэртную брыгаду, якая выступала на фронте. Адной са стваральніц праекта была выкладчыца Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі Ірына Лой, якая напісала і новую пастаноўку. Выбрали стилистикой символизм. Мы будем петь и говорить словами участников войны, словами очевидцев. Материал подбирался очень долго, в течение 2 месяцев. Огромное количество книг,
Очень интернет помог, потому что не все книги есть в доступе в библиотеке. Песни использовали и классические, и материалы опер, посвященных Великой Отечественной войне. Па сюжэце тэатралізаванага канцэрта салістаў абласной філармоніі, якія выконваюць аперэту Сільва Імрэ Кальмана, забіраюць на фронт. Цікава, што на гэтым культурным тыдні праграма была показана і ў Белдзяржфілармоніі. Было приятно очень, потому что почти весь зал собрался. И весь зал собрался, ну, буквально в последний момент, да, все пришли как-то. Вот. А впечатление, собственное впечатление, ну, как всегда. То есть мы вроде все это знаем давно, этот спектакль. Но очень необычно было впечатление зрителей, когда подходили после спектакля и сообщали, что сюжет очень понравился людям, переживали героям, меня очень жалко было некоторым там персонажа, то есть вот так. И люди плакали очень сильно. За партыю фартэпіяна ў гэты вечар адказвалі лаўрэаты міжнародных конкурсаў Кацярына Грынь і Ганна Лапкоўская, у якіх пастаноўка перагукаецца з лёсам іх дзядоў і прадзедаў, якія бачылі ваенныя падзеі на свае вочы. Мае бабулі і дзядулі, яны былі яшчэ дзецьмі падчас вайны, і яны не любяць шмат гаварыць пра гэта, але ёсць у іх таксама розныя даволі страшныя гісторыі, калі яны хаваліся, напрыклад, у балоце доўгі час ці дзесьці ў лесе, бо, напрыклад, мая бабуля, яна жыла ў вёсцы, і яна у іх побач было балота, дзе яны даволі шмат часу павінны былі проста правесці, чакаючы, пакуль немцы пройдуць праз іх вёску. Вось. І нават зараз моя бабуля, яна, калі чуе нямецкую мову, яна нават крыху задрыгаецца ад гэтых успамінаў і не можа спакойна слухаць. Сімвалічна, што ў праграму былі ўключаны бардаўскія песні Булата Акуджавы, які быў удзельнікам вайны. Ён нарадзіўся акурат 9 мая і на гэтым культурным тыдні адзначаўся яго 100-гадовы юбілей. Война, что ты подлое сделала, стали тихими наши дворы, наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. Песні Булата Шаулавіча выканаў Уладзімір Лой, стваральнік хору і ансамбля салістаў «Пунцовыя ветразі», якія таксама прымалі ўдзел у пастаноўцы, як і ансамбль салістаў «Амадэй». Кожны прымерыў на сябе розныя ролі. Я школьный учитель, который выпускает класс, который уходит на войну, и учитель идет вместе со своим классом, то есть, естественно, не в одно и то же место, потому что всех посылают. Но с одним своим учеником, вот Василий, мы с ним попадаем в одно подразделение, и вместе, то есть в конце концов погибаем на войне, и в конце мы уже выходим как тени умерших, то есть свои тени, которые все равно среди живых. Вайна была показана вачыма пісьменнікаў і паэтаў-франтавікоў, а песні гучалі з такіх фільмаў, як «Два байцы» або «У бой ідуць адныя старыя». Адным жа з галоўных матываў было чаканне. Чаканне заканчэння бою, мірнага жыцця, вяртання родных і блізкіх з вайны. Кожны артыст сутыкаўся са сваімі цяжкасцямі, каб гэта перадаць. Когда ты стоишь в малом зале филармонии, ты находишься немного над зрителями, и ты можешь погрузиться в себя, в своих коллег на сцене, то есть ты как бы не видишь людей, ты абстрагируешься от зрителей. А когда это камерная сцена музея, да, как в данном моменте, то очень сложно чувствовать дыхание зрителей и абстрагироваться. Все равно как-никак проникаешься людьми и их взглядом. Вядома, у музеі няма тэатральнага святла, сцэны і неабходных умоў для паўнавартаснай пастаноўкі, але балада пра салдата прагучала шчыра, і цяпер яе чакаюць і ў палацы культуры ветэранаў, і ў палацы чыгуначнікаў. Будуць сачыць за далейшымі выступленнямі і Алесь Мойскі з Яўгенам Шастакевічам. Мы не бачылі вайны, але мы ведаем пра яе. Уявіць гэты подзвіг ва ўсіх дэталях, аднавіць гераічныя і трагічныя старонкі тых падзей дапамагае літаратура, выяўленчае мастацтва і фотаздымкі. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь на гэтым тыдні распачала працу часовая экспазіцыя «80 гадоў вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Беларусь непераможная».
Увазе наведвальнікаў прадставілі фотакалажы, якія дэманструюць выгляд нашых гарадоў і мястэчак даваеннага перыяду. Выявы тых жа кварталаў пасля нямецкіх бамбардзіровак і абстрэлаў і сучасныя краявіды населеных пунктаў незалежнай Беларусі. Выстава заснавана на рарытэтных фатаграфіях, дакументах, друкаваных выданнях і рукапісных матэрыялах з фонда установы і з калекцыі Владимира Лиходедова. На одном из баннеров есть картина Волкова, да, «Освобождение Минска». Это знаменитая картина, на которой сам Волков там, по-моему, написал около 50 эскизов. И мне попались две интересные фотографии. Сначала я подумал, что это эскиз Волкова. Но при исследовании проведенном оказывается совершенно другая картина. Пераасэнсаванне падзей Вялікай Айчыннай вайны вачыма сучасных фотографаў і мастакоў зараз можна ўбачыць у Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў. Да дня перамогі і 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў там прадставілі выставачны праект «Зямля крывацечыць гісторыяй». Гэта канцэптуальнае выказванне мовы сучаснага мастацтва на тэму, якая, здавалася б, даўно даследавана папярэднімі пакаленнямі аўтараў. Цэнтральнымі тэмамі выставы з'яўляюцца такія паняцці, як памяць, асабістая, калектыўная і культурная траўмы, феномен героя і крохкаць чалавечага жыцця. На выставке представлена серия моих работ, которая называется «Утрата». Название этой серии можно отсыл сделать и к физической утрате, и к психологической, и также в реставрации тоже есть такой термин, как утрата. Мастацтва стала магутнай зброяй супраць ворага і спосабам гарачай патрыятычнай агітацыі. Пра гэта сведчыць выстава жывапісу «Голас ваеннага пакалення», што прадставіў на гэтым культурным тыдні Беларускі саюз мастакоў у межах маштабнага праекта «Колеры вялікай перамогі», прымеркаванага да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Экспазіцыя прапануе вачыма Паўла Масленікава, Альгерда Малішэўскага, Фёдора Бараноўскага, Валер'яны Жолтак і іншых мастакоў убачыць гераічныя падзеі Вялікай Айчыннай вайны. Гэтыя работы ўяўляюць несумнеўную гістарычную каштоўнасць як сапраўдныя сведкі той эпохі. Стержневая работа, центральная работа – это работа Эдуарда Кувко, посвященная узникам нацистских концлагерей. Чем она важна? Что, собственно говоря, каждый, кто сюда придет, он увидит здесь живописное полотно, посвященное теме оккупации, освобождения. А эта работа, она зримая визуализация трагедии белорусского народа, который попал в оккупацию. Кавалачак хлеба горкі ад слёз, сімвал жыцця і надзеі. У Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Максіма Горкага да 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў прадставілі дакументальную драму Галіны Злабенка «Горкі хлеб». У аснове спектакля 3 навелы. Ішлі дзяўчынкі па вайне, дзеці вайны і табе я пішу з вайны. Гісторыі беларускіх дзяцей, якія рана даведаліся, што такое вайна. Іх расказваюць дарослыя, але ад гэтага іх расповеды не становяцца менш пранікнёнымі. Увасобіў на сцэне апавяданні, заснаваныя на рэальных падзеях, творчы дуэт мастацкага кіраўніка тэатра і вядомага сцэнарыста, педагога Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Сергей Кавальчык і Галіна Злабенка ўжо добра знаёмы з матэрыялам. Раней, у 2005 годзе, яны разам стваралі для тэлебачання цыкл дакументальных фільмаў да 60-годдзя Вялікай перамогі. Прысвячаецца пакінутым у жывых. Праект складаўся з десятка серый. Пры стварэнні ж пастаноўкі з іх былі ўзяты 3 сюжэты. Самое сложное в процессе репетиций, особенно первых, у наших девчат, самое сложное это было обуздать свой внутренний нерв, потому что репетиции шли, мы доходим до какого-то места и скатывает ком в горле, они дальше репетировать не могут. Увазе сталічных гледачоў спектакль у жанры дакументальная драма. Асаблівасцю такой формы стаў пошук балансу паміж стварэннем мастацкіх вобразаў і прадстаўленнем гістарычнага матэрыялу. У цэнтры гэтай імпрэзы не прыватнасці, як, напрыклад, пэўныя ваенныя подзвігі, а агульная дэманстрацыя жыцця ў цяжкі час. Праз словы дзяцей, што засталі ваенныя падзеі мінулага стагоддзя ва ўзросце 7-10 гадоў, публіцы прапануюць разам з галоўнымі героямі прайсці шлях, напоўнены страхам і болем, але тым не менш не позбавлены радости. Я безумно хотела есть всегда. Всегда есть хотела. Я первый раз увидела белый хлеб в 1952 году, когда поступила в Московский институт. Я помню, купила батон белого хлеба, съела. Только тогда я поняла, что голод отступил.
З дакументальнасці і роля таго, хто збіраў гісторыі, што леглі ў аснову пастаноўкі. На падмостках з'яўляецца журналіст. Тут ён выступае не проста як даследчык, але як інтэрпрэтатар, які асэнсоўвае словы. Так персанаж адыходзіць ад ролі апавядальніка і далучаецца да драматычнага дзеяння. Ён, напрыклад, чытае вершы ад імя сельскага настаўніка, што былі знойдзены ў дзённіку да 3-й навелы. Радкі былі адрасаваны яго жонцы, якая знаходзілася за лініяй фронта. І атрымаць больш за 400 твораў ад закаханага, напісаныя на працягу 2 гадоў, яна змагла толькі пасля вайны. В спектакле зерно того, что нужно оставаться человеком и нужно закладывать до каких-то примерах и вещах своим наследникам, своим детям. Вот это понимание чести Родины, памяти о предках. Галоўнымі ж дзеючымі асобамі прэм'еры сталі дзяўчаты, што страцілі бацькоў, шукалі прытулку, перажылі голад, холад і розныя хваробы. Але не зламаліся ні фізічна, ні духоўна. Кожная гераіня пра вобраз сапраўднага чалавека, з якім была знаёма Галіна Злабенка. Іх яна знайшла амаль выпадкова. Так, напрыклад, 3 сястры жылі ў розных частках свету. Адна ў Аўстраліі і 2 ў Беларусі. Усяго ж на сцэне можна ўбачыць 7 жаночых асоб, лёс якіх звязаны не только с войной. Как удивительно, но у всех у них родители, у моих героев, учителя. Поэтому это, наверное, не случайность все-таки. Во всех жутких условиях, имея 3 своих детей голодных, еще героиня 2-й новеллы, она еще из детдома приводила детей, и еще собиралась еще усыновить. Галоўная тэма сімвалічна адбілася ў сцэнаграфіі спектакля. Так, усе падзеі адбываюцца на беларускай зямле і яе краявіды і характар галоўны мастак тэатра Алла Сарокіна адлюстравала праз дэкарацыі, што адсылаюць да ўласцівай нашай краіне балоцістай мясцовасці. Аўтэнтычны чарот тут не проста дапаўняе прыродны вобраз, але і яго шэпт метафарычна ўвасабляе ціхія гісторыі галоўных герояў. З раслінамі гарманічны тандем стварае і асвятленне, што перадае пэўны настрой. Ад полыхаў вайны да лірычных станаў. Стылістыка багны працягваецца і ў касцюмах артыстаў. Так как я смотрела документальные фильмы с этими героинями, там конечный финальный монолог про белых цапель. Не белых, а просто про цапель, как про птиц. От этого тоже и болото, и вот эта птица легкая, такой образ. Поэтому, наверное, тоже белый цвет какой-то, чистоты воспоминаний. Ну, воспоминания тяжелые, но что души этих людей остались чисты. Наступны раз дакументальную драму «Горкі хлеб» на сцэне Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага мінская публіка зможа ўбачыць 13 мая ў межах рэспубліканскага фестывалю спектаклю ваенна-патрыятычнай тэматыкі «Перамога». Кажуць, падзея не адбылася, калі пра яе не напісалі ў газеце альбо не паказалі па тэлебачанні. На гэтым культурным тыдні віншаванне з нагоды прафесійнага свята прымалі журналісты, прадзюсары, рэдактары, аператары, рэжысёры, паштары. Усе, хто працуе ў галіне сувязі. 7 мая ў краіне адзначылі Дзень працаўнікоў радыё, тэлебачання і сувязі. Жыццё сучаснага чалавека сёння складана ўявіць без інфармацыі. Белтэлерадыёкампанія – гэта 7 тэлевізійных каналаў і 12 радыёстанцый. Кожны з іх стварае эксклюзіўны контент, даступны як у эфірнай прасторы, так і ў онлайн-рэжыме. Сярод іх «Беларусь-3» – творчая каманда тэлеканала штодня працуе дзеля таго, каб першымі дзяліцца найважнейшымі культурнымі падзеямі з вамі, нашыя паважаныя тэлекледачы. З нагоды свята ў Нацыянальнай бібліятэцы Беларусі адбылася традыцыйная сустрэча міністра культуры Рэспублікі Беларусь з прадстаўнікамі СМІ. Мерапрыемства прайшло ў фармаце адкрытага дыялогу па актуальным пытанням сферы культуры. Падчас размовы Анатоль Маркевіч выказаў падзяку журналістам за усебаковае асвятленне культурнага жыцця краіны і папулярызацыю нацыянальных здабыткаў. Роль средств массовой информации, она просто незаменима для всех нас. И я очень смутно представляю, какая бы жизнь была без средств массовой информации. Она была бы скучной, безусловно, безинициативной, потому что яркие события, которые проходят в нашей стране, за рубежом, они были бы доступны только небольшому кругу людей заинтересованных. Вот. А с вашей работой, нашей совместной работой ознаменована
то, что сфера культуры, она органично вмонтирована в мировое пространство. Для ўсіх прысутных гучалі творы кампазітараў у выкананні студэнтаў Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі. Ва ўрачыстай абстаноўцы прадстаўнікам медыа ўручылі падзякі за прафесіяналізм і асабісты ўклад у асвятленні культурнага жыцця нашай краіны. Сярод узнагароджаных і супрацоўнікі тэлеканала «Беларусь-3». Літаратура, музыка, кіно, тэатр. І гэта не ўвесь спектр тэм культурнага журналіста. У «Алмазе ведаў» удзельнікам прапанавалі дыялог з мастацтвам. У фае разгарнулася выстава работ навучэнцаў і выпускнікоў Мінскага дзяржаўнага мастацкага каледжа імя Глебова. Изобразительное искусство – это диалог. Изобразительное искусство, как часто говорят, немой диалог со зрителем. Средства массовой информации – это тоже диалог. И вот как бы мы показываем две формы этого диалога, то есть через искусство и через информацию. Беларуская дзяржаўная акадэмія музыкі на гэтым культурным тыдні сустракала гасцей і удзельнікаў 7-га міжнароднага пасхальнага фестывалю «Музыка, талент, сутворчасць». У аснове канцэпцыі музычнага свята ідэя далучэння да духоўных каштоўнасцей нацыянальнага і сусветнага музычнага мастацтва ў дні Велікоднага тыдня. Одна из очень важных идей пасхального фестиваля – это идея диалога поколений, когда на каждом концерте, на одной сцене опытные мастера работают вместе с молодыми музыкантами. В этом году особенность этого пасхального фестиваля в том, что у этого диалога поколений появилось еще одно дополнительное направление, связанное с проектом, получившим грант президента Республики Беларусь в сфере культуры. Это проект нашего студенческого камерного оркестра, который музицирует с юными солистами со всей Беларуси. Эти солисты проходили предварительный отбор. Лето абяцае быць гарачым для аматараў культурных мерапрыемстваў і прагулак па знакавых мясцінах сталіцы. У Мінску працягваецца падрыхтоўка да летняга музычна-турыстычнага сезона. Адкрые сезон 18 мая дзіцяча-юнацкі культурна-асветніцкі праект «Мы музычная будучыня краіны» сумесна з нацыянальным аркестрам імя Михаила Фінберга на адкрытай канцэртнай пляцоўцы каля ратушы. Пра канцэрты, што сталі ўжо традыцыйнымі для мінчан і гасцей сталіцы, дні нацыянальных культур і фестывалі кірмашы, што пройдуць цягам летняга сезона ў верхнім горадзе, даведалася наша калега Ганна Пантялеева. Елена, приветствуем вас. Добрый день. Музыкально-туристический сезон невозможно себе представить уже без ставшего традиционным проекта «Классика у ратуши». В чем его особенность в этом году? В этом году проект пройдет, как обычно, с 6 июля. Это всегда середина лета. «Классика у ратуши» начинается традиционно. И завершится в день празднования Дня города Минска 14 сентября. Особенностью этого сезона станет исполнение академической классической музыки. Это музыка, которая уже вошла в фонд мирового музыкального искусства и, что называется, испытана временем. В свою очередь, классику ратуши невозможно представить без симфонического оркестра под руководством Александра Анисимова. Какие еще коллективы в этом году выйдут на сцену? Конечно, выступление симфонического оркестра это уже традиция. И 6 июля, естественно, любимая классика любимому городу будет посвящена в исполнении именно этого коллектива. Также в проекте примут участие еще 9 оркестров. Это несколько филармонических коллективов, в том числе оркестр Жиновича под управлением Александра Кремко. Это камерный оркестр под управлением Евгения Бушко. Это музыкальная гостиная Татьяны Старченко. А также неизменным участником проекта всегда является музыкальная капелла «Сонорус», Национальный концертный оркестр имени Финберга, ансамбль песни и танца вооруженных сил под руководством Дмитрия Нумовича. Ну и, конечно, завершит проект заслуженный коллектив Республики Беларусь, президентский оркестр нашей страны под управлением Виталия Кулебакова. Театральная жизнь в летний период, как правило, замирает, но это не касается музыкально-туристического сезона. Каков в этом году репертуар театральной гостиной в Раковском дворике?
Театральная гостиная будет работать второй год. Раньше это был форум уличных театров, сейчас это вот как раз-таки театральный дворик с участием профессиональных и любительских театров не только нашего города, но и всей республики. В том числе вот в этом году примут участие непосредственно 6 детских любительских коллективов, а также студенческие театральные коллективы, и будет представлено 10 постановок профессиональных театров города Минска. Будет принимать активное участие театр юного зрителя, новый драматический театр, театр мускомедии, молодежный драматический театр, театр кукол. Традиционным в рамках летнего музыкально-туристического сезона становится проект «Библиотека под открытым небом». В этом году чем она будет удивлять зрителей? Как правило, там будут представлены выставки, презентации новых книг, встречи с писателями, бардами, тематические выставки, детские интерактивные программы. У нас существует централизованная система детских библиотек и взрослых библиотек, поэтому и для детей, и для взрослых в разные дни будет представлена отдельная программа. Как правило, библиотека под открытым небом работает с 13 до 17:00 каждую субботу возле Минской городской ратуши. Традиция уже стала открываться летний музыкально-туристический сезон выступлением юных исполнителей с оркестром имени Финберга. Чем запомнится в этом году концерт у ратуши? Летний музыкально-туристический сезон откроется проектом «Мы – музыкальное будущее страны». Это проект в сопровождении Национального концертного оркестра имени Финберга под руководством Максима Росохи. Это будет масштабный 4-часовой концертный уикенд. Первая часть пройдет дневное время с 15 до 17:00. Это будут наши гости, дети из всех городов республики, которые принимали участие в этом проекте на протяжении полугода. И завершится проект концертом минских юных музыкантов. Это будет вечерний концерт с 20 до 22. Какие экскурсии знакомят минчан и гостей столицы с ее достопримечательностями в рамках музыкально-туристического сезона? Экскурсии в Верхнем городе стали очень популярны. Вот опять-таки 3-й год мы их проводим, и они все больше набирают популярность. Поэтому в этом году по субботам будут проходить несколько экскурсий в 13:00 и в 15:30. Это будут экскурсии «Путь Победы» по улицам Минска и «Наследие старого города», в том числе с посещением церкви Святого Духа. 1,5-часовые экскурсии обзорные, которые проводятся совместно с Музеем истории города Минска. Планируется ли в этом летнем туристическом сезоне проводить в рамках Верхнего города презентацию национальных культур? Запланирован в этом году на 1 июня праздник китайской культуры «Чай для гармонии мира», где примут участие коллективы из Китая и нашей страны. То есть на одной сцене дружба народов такая осуществится. И у нас будет новый проект. Это «Свято льну. Родное модное», который состоится 15-16 июня, 2 дня, где будут представлены мастер-классы, интерактивные программы, выставки, пленеры, показ брендовой одежды белорусских дизайнеров, конкурсные показы молодых дизайнеров, а также финалы конкурса модельных агентств, концертные программы. То есть программа очень насыщенная, так что всех ждем. «Свято льну. Родное модное» 15-16 июня в Верхнем городе. Какие концерты в рамках сезона посвящены 80-летию освобождения Беларуси от немецко-фашистских захватчиков? 22 июня состоится концертная программа «Они сражались за Родину» оркестра и хора Белтирадиокомпании с участием актеров Белорусского государственного театра юного зрителя. А также мы ждем в гости камерный оркестр из Красноярска, который тоже представит тематическую программу на эту тему. Ну а 29 июня ансамбль пограничной службы представит программу «Отечеству служим», которая будет также посвящена 50-летию присвоения Минску почетного звания «Город-герой».
Новы драматычны тэатр Мінска рыхтуе прэм'еру па легендарнай камедыі Уладзіміра Рудава. Жанр будучай пастаноўкі пазначаны як жарты сялянскага жыцця. Прэм'ера спектакля запланавана на 17 мая. На сцэне жывуць героі беларускай класікі, якія раскажуць гісторыю пра простых людзей, іх слабасцях і сіле духу. Наша корэспандэнт Марыя Брэхун пагрузілася ў атмасферу беларускай вёскі і разам з героямі пасмяялася над недарэчнымі сітуацыямі. Доўгія рэпетыцыі праходзяць у сценах новага драматычнага тэатра. Беларускі і яўрэйскі фальклор перапляліся на сцэне. Пра што расказвае гісторыя, даведаемся зараз. П'есу «Камедыя» напісаў Уладзімір Рудаў паводле твораў беларускіх аўтараў Каэтана Марашэўскага і Францішка Аляхновіча. Тэатралы, напэўна, памятаюць легендарны спектакль па гэтай п'есе пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя рэжысёра Андрэя Андросіка. Упершыню пастаўлены як дыпломны студэнцкі спектакль. Пасля ён шмат гадоў не сыходзіў са сталічнай тэатральнай сцэны і ішоў амаль 30 гадоў з рознымі акцёрскімі складамі. Рэжысёр-пастаноўшчык новага драматычнага тэатра Сяргей Кулікоўскі на сцэне гэтым разам збіраецца паказаць свой погляд на п'есу «Камедыя». Гэтай прэм'ерай новы тэатр працягне серыю спектакляў нацыянальнай драматургіі на беларускай мове. Там принцип существования был другой. Ну, как я сказал, больше такой стемовский, больше такой, как теперь много стендаповский. Там все шло от реакции актера. Так строился спектакль. А мы взяли классическую форму спектакля в декорациях с репликами. Галоўны герой гэтай гісторыі селянін Дзёмка, пакрыўджаны на першага чалавека Адама за сваё цяжкае жыццё. Дзёмка заключае здзелку з чортам. Цяпер яму трэба цэлы дзень прасядзець моўчкі, каб атрымаць запаветныя 300 рублёў. Але ці выстаіць ён перад спакусай парушыць маўчаннем? Эти персонажи, как в итальянской комедии Дель Арте есть определенные персонажи, Арлекино, Пьеро, Коломбино, так в белорусском эпосе и литературе конца 18-го, начала 19 века присутствуют персонажи масочные. Это селянин, селянка, черт и еврей. Это масочные персонажи, это маски. Галоўная роля Дзёмкі дасталася акцёру Васілю Ніцко, які вядомы гледачам новага драматычнага па спектаклях «Лялька, фікус, крама», «Плачу за каханне», «Прымакі». Спасибо, конечно, за то, что роль главная, хотя я считаю, что у нас в спектакле все роли, второстепенных нет, все роли главные. Ну, вжиться, наверное, конечно, было не так уже и просто, потому что это все-таки другое время, это родная белорусская мова. Вот, ну и сама жанровая спектакля довольно-таки непростая. Поэтому трудности всегда есть. Любой спектакль, когда выпускается, всегда сложно подготовиться к роли. Вот. Ну, вообще работать, конечно, интересно. И я жду, наверное, от этого спектакля, от премьеры, в первую очередь, театрального события, радостного, счастливого зрителя, который будет выходить, посмотрев спектакль, и придя домой к друзьям, к детям на работу, расскажет о том, что посмотрел замечательную постановку. Спектакль «Камедия». Чорта ў спектаклі грае Фёдор Пясецкі. Акцёр у гэтым вобразе не першы раз. У студэнцкія гады у яго такі вопыт ужо быў. Спектакль про то еще, что не следует перекладывать свою ответственность на чужого. Вот, и сколько бы попыток тебе не давалось, все равно как бы люди слабы и все равно склоняются к этому переложению ответственности. У пастаноўцы ёсць музычныя і танцавальныя моманты. Для пастаноўкі харэаграфіі быў запрошаны балетмайстар Андрэй Токараў з дзяржаўнага акадэмічнага ансамбля танца. Мы постарались все это органично вплести просто в спектакль, то есть в действие, вот, чтобы это не было так, ну, просто прилеплено. Вот, танец ради танца. И вообще это, в общем-то, такая большая отдушина для меня, как для профессионала, после профессиональных артистов балета, поработать с актерами – это всегда отдушина. Потому что здесь оно, как бы так, скажем, ну, все по-настоящему. То есть от человека.
от характера. На сцэне ў дзень прэм'еры разгорнецца вясёлая гісторыя, якая злучае ў сабе гумарыстычнай дыялогі і востры гратэск. Яна расказвае пра кожнага з нас, звычайнага чалавека, яго сілу і слабасці. Марыя Брэхун і Станіслаў Ценін спецыяльна для культурнага тыдня. Мы рады былі пазнаёміць вас з самымі актуальнымі прэм'ерамі, канцэртамі і выставамі гэтага культурнага тыдня. Мы паспрабавалі не толькі расказаць пра іх, але і паразважаць над гісторыяй і сучасным лёсам мастацтва. Далучайцеся да нас праз тыдзень у гэты ж самы час, і мы пазнаёмім вас з новымі героямі і падзеямі культурнага тыдня. Да сустрэчы з сапраўднымі каштоўнасцямі.